Всем прывітанне. Гэта Чик-Чирик, бла-бла-шоу на Еўрарадыё, у якім Алексей Сапрыкін, у якім Павел Свердлоў дзеляцца з вами мудрасцю твітарскіх па самых актуальных падзеях тыдня. А твітарскія, гэта я вам скажу, не ого-го. Добра, што яны канвертуюць тупасць свету ў сваю мудрасць. У сваю мудрасць, клас. Сябры, хочу сказаць, што гэтую праграму вы таксама можаце паглядзець на платформе Беларус Тумораў, калі вы знаходзіцеся ў Беларусі, калі у вас ёсць спадарожнікавая талерка, настройвайцеся, знойдзеце параметры і ўсё такое. Ну, але, канешне, наша галоўная пляцоўка гэта Твітер, канал Еўрада і Твітер. Окей. Пачынаем, як звычайна, з твіта, які задасць настрой усёй нашай праграме. Ну, сёння яго аўтар, от глядзі як. Сёння ты сядзіш у гэтым крэсле і ведзеш праграму Чик-Чирик, а заўтра пішаш класны філасофскі твіт. Гэта Міхай Сільін, сябры. Свердлова-замяняльнік, як ён сказаў мне. Свердлова-замяняльнік? Што ж, Свердлоў адзіны і незамяняльны. Давай, што там Міхай? Міхай Сільін піша так. Стужка навін. Дрэнныя навіны. Так. Вельмі дрэнныя навіны. Ну і ты чакаеш, што там далей, да? Навіны, у якіх фігуруе Трамп. Боже мой. Па-па-па. Шкада, што ў стужцы навінаў больш няма хаця б пасрэдных навінаў. Слухай, хаця б. Я ўжо не кажу пра добрае. Гэта з першага, але я бачу і добрае. Трамп выкінуў са стужак навінаў Лукашэнку, вот так вот, ведаеш, як варатар футбольны мяч вводзіць у гульню. Нарэшце я дачакаўся гэтага і з нагі так, і моманту. Некуды, вот туды. Нарэшце. Вось, то бок цяпер у нас аслоўны хедлайнер. Хедлайнер Дональд Трамп. Вось, гэты твіт, ён, канешне, навеяны вось гэтым вядомым прысловем пра тое, што ёсць хлусня, ёсць вялікая хлусня, ёсць статыстыка. Дрэнныя навіны, вельмі дрэнныя навіны. Дональд Трамп. Так і жывем. Ну, пачнем з трэцяга пункту спісу. Так і пачынаем. Заявы Трампа, канешне, не абмяркоўвае толькі ленівы і немой. Хіба ёсць такія людзі? Ну, пра гэта таксама пагаворым, слухай. Хлопец у шортах піша. Куды коціцца гэты свет? На Украіну напалі, забілі сотні тысяч людзей, разбурылі сотні гарадоў, а Трамп з Путлерам яшчэ і саму Украіну ў гэтым вінаваціць. І Зеленскі будзе вінаваты, што ён гэты ссаны мір на ўмовах капітуляцыі не захоча. Два хворых дзеда, якія яшчэ і Беларусь, зараз канчаткова пад Расею падкладуць. Ці згодныя вы? Добры у нас, канешне, настрой у праграме атрымаецца. Да, вот ваш настрой, шаноўныя слухачы, гледачы, ён такі, куды коціцца гэты свет, і вот далей па пунктах. Ён ужо прыкаціўся, мне здаецца, а не коціцца. Он каціўся вось апошнія 4-5 гадоў, і вось нарэшце дакаціўся. Напраўду, што Зеленскі быў вінаваты ў тым, што ён не хоча мір, вельмі даўно ўжо. Толькі так казалі раней Пуцін і Лукашенко, і іх прапагандысцкія машыны, да? Вось, а цяпер да іх далучыўся нейкім абсалютна неспадзяваным зігзагам Трамп. І зігазагам, я б сказаў. Ты, конечно, трапна заўважыў. Шеймлес піша. Пакуль што сітуацыя выглядае так, што Трамп хоча любым коштам выбіць сустрэчу з Пуціным, каб выманіць яго з бункера і голымі рукамі прыдушыць. Іншых варыянтаў няма. Бач, мы зараз тут хейтім Трампа, а раптам ён насамрэч гуляе... У яго ёсць план. У доўгую гуляе, да? Не то, што ў доўгую, а вось так на хітрасць. На перспектыву. На перспектыву з хітрасць. Ну, можа быць, што я магу сказаць. Калі так атрымаецца... Тады рэспект і уважуха. Помнік на Марсе. Да. Той жа назіральнік, піша Шеймлес. Чаканні. Амерыканцы патрабуюць новых выбараў у Беларусі. Каб Лукашэнку там памяняць на дэмакратычную палітыку. Там яны ж вось вывезлі там. Рэальнасць. Амерыканцы патрабуюць новых выбараў ва Ўкраіне. То бок это тое, таксама Трамп напісаў, што Зеленскі гэта сярэдняй паспяховасці комік,
і ён ужо нелегітымны, і выбары давайте. А далей яму пачалі пісаць, да рэйтынг Зеленскага нармальны, а Маск адказаў, а чаму ён тады выбары не хоча праводзіць, калі ў яго нармальны рэйтынг? Я б на яго месцы з рэйтынгам 57% быў першым у чарзе мне здаецца, на правядзіце выбары. Такі ідзе вайна ва Ўкраіне. Да, конечно, а калі трывога будзе ўвесь дзень галасавання, а калі людзей ракетай расійскай накрые на выбарчым участку, хто вот будзе адказваць? Маск? Ракетамі гэтыя 4 ці сколькі там мільёнаў украінцаў, якія за мяжой, яны як будуць галасаваць? Што это за выбары? Ну да, якія ў прынцыпе украінскія. Таксама за мяжой лічы. Я табе скажу, ёсць, конечно, іншае. Вот гэты аптымістычны падыход пра задушыць Пуціна, выманіўшы яго з бункера. А вось Максім Бай піша так. Выглядае так, што ў першую кадэнцыю Трамп перавярнуў стол у хаце. Далей, я так разумею, Байден паставіў стол на месца ў светапоглядзе вот Максіма Бая. Але падчас другой Трамп збіраецца зламаць усю мэблю, пакалаціць жонку, разбіць увесь посуд, даць дзецям і падпаліць вусы кату. Але ж, відаць, гэтага амерыканцы і хацелі. Я парафразіраваў папярэдні твіт. Чаканне. Амерыканцы хочуць падпаліць вусы Лукашэнку. Рэальнасць. Амерыканцы хочуць падпаліць вусы кату у такім метафарычным сэнсе. Ідзем далей. Варшаўскі БЛР піша: прэзідэнт Украіны комік са сціплымі поспехамі. Это цытата з Трампа. Затое ў ЗША паўнавартасны прафесійны клоун. Я чуў, як Константин Каверин назваў Трампа клоунам у жывым эфіры, там, да? Але я, калі шчыра, не схільны. Калі іншая там... Чалавек 2 разы выйграў выбары ў ЗША. Так. Выйграў выбары ў ЗША. Ну, гэта не значыць, што ён не клоун. Это значыць, што ён не клоун. Гэта значыць, што да яго трэба сур'ёзна ставіцца. Клоун — это той, ад каго ты чакаеш хіханькі-хаханькі. Давай, упадзі смешна глядзіш на першы слой. А калі ты паглядзіш глыбей, што да клоуну трэба ставіцца нашмат сур'ёзней, чым здаецца на першы позірк. Такі, типа, трагічны клоун. Ну, у кожным... сумным выразам твару. Жарце ёсць доля жарту. Ладно, праехалі. Вось. Джипсенкоў. Ну, якія там навіны? Ды зноў усё пра гэтага дыктатара без выбараў. Цішэй, мы ж у Беларусі. Дык я пра Зеленскага. Слухай, это ж круто. Беларусы внутри Беларуси могут теперь спокойно казать: диктатор, выборы не проводить нормально, там, не ведаю. Им такие тройки приходят, АМАП такие: пройдемте. Я про Зеленского. Да вы что, вот же. Вот вам, коли ласка, членский билет Белой Руси. И цукерочка. Далее. Иван Шила таленавіта, як это сказать, парафразируя, да, вось гэты тон, гэта рытарычны прыём, які Трамп ужыў у дачыненні да Ўкраіны і Зеленскага, накладае на сітуацыю з беларускімі палітзняволенымі. Трамп бы мог сказаць так: они сами выбрали путь сидеть в тюрьме и сели в тюрьму. Так, дарэчы, прапаганда, в принципе, кажа, да? Лукашенко наш надежный партнер, и он идет по пути завершения конфликта, ищет завершение конфликта. Конечно, я должен с сожалением сказать, что рейтинг Тихановской сегодня 4%. Ее не поддерживает народ. Все як про Украину и Зеленского, а только про Беларусь, Лукашенко и палітвязню. Я нават не ведаю, як тут каментаваць. В принципе, гучыць вельмі лагічна. Да? Вот, ведаеш, што можна сказаць? Вельмі важна, што Іван Шыла не забыўся пра беларускіх палітвязняў. І што мы вось чуем ад розных актараў, што не трэба забываць пра палітвязняў. Вось давайте не забываць. І мы, сябры, не забываемся. Якім чынам вось по-рознаму можна іх узгадваць. І ты маеш рацыю. Трамп, ён же не толькі Лукашенко выціснуў з навінаў. Так што давайте помніць пра тое, што важна. Міхась Ільін. Відаць, слова Трамп цяпер таксама будуць пісаць з маленькай літары, мяркуючы па ўсім ва Ўкраіне, там, дзе Пуцін пішуць з маленькай Россия. Кстати, у нас сегодня атрымаўся такое, ведаеце, папурі з жартаў про Трампа. Да? Трампа.
А далей ідзем, а вось тебе не жарт, а сур'ёзны твіт ізноў ад варшаўскі БЛР. Выйшаўшы са здымак, прачытаў навіны за апошнія некалькі гадзін і вось што хочацца сказаць. Лічу, што акрамя ніжняга ўзроставага цэнза для кіраўнікоў дзяржаў павінен быць верхні. 70 гадоў максімум. Гэтым старым жыць засталося гадоў 10, а то і менш, а разгрыбаць мы ўсё будзем 10годдзямі. Вось гэта слушна. Думаеш? Я думаю, што слушна. Але ж яны мудрыя самыя. У них ужо мудрасць усяго гэтага жыцця. Ёсць, але маразм таксама ніхто не адмяняў. Як? Я бачу недзе іншы твіт, чаму на тое, каб кіраваць аўтамабілем трэба даведка ад псіхіатра, а на тое, каб кіраваць дзяржавай типа не трэба, да? Таму што хто мы такі, каб... Таму што прэзідэнты ездзяць звычайна на заднім сядзенні. Хто мы такія, каб меркаваць пра вось нейкі стан туды-сюды? 100 мільёнаў амерыканцаў не могуць памыляцца. Яны прагаласавалі за Дональда Трампа. Ці колькі там, не ведаю, 70 мільёнаў, да, прагаласавала. Не, так там же ж сутнасць у чым? Вырашылі лёс галасавання толькі выбаршчыкі ў нейкім штаце, там, Арызона, ці што, то бок штат сярэдняй Амерыкі, дзе ўзровень адукацыі не самы высокі. Не самы высокі, але яны галасуюць то за дэмакратаў, то за рэспубліканцаў, то за дэмакратаў, то за рэспубліканцаў. Оказывается, у руках не вельмі адукаваных, дальнабачных. Хто табе сказаў, што не вельмі адукаваных? Што за шэймінг? Шляхетных людзей. Па ўзросце гэта ж таксама шэймінг, нельга шэйміць. Это таму, што ты, варшаўскі БЛР, яшчэ малады, поўны сіл, энтузіязму. Яшчэ на здымках. Да, і яшчэ зорка нейкая, здымаешся там недзе, да? Вось. Ну, дарэчы, гэта аўтар падкасту зроблена ў Польшчы пра польскую палітыку. Неблага. А 70гадовыя дзяды, таксама хочуць жыць яшчэ і вырашаць. Здымацца, да. В 1 дома 2 зняўся Трамп, зняўся. Таксама класны твіт бачыў пра гэта, але гэта з амерыканскай твіта-сферы, як гэта сказаць, з амерыканскага сегмента твітера. Там Трамп стаіць побач з маленькім Макалеем Калкіным, ну, вось гэтым героем, адзін дома, і з Кевіном, да, і пытаецца ў яго: Кевін, навошта ты напаў на тых двух мужикоў? Ну, типа, украінцы, навошта вы справкавалі вайну з Расіяй? Там, Кевін, навошта ты здзекаешся з гэтых двух мужчын? Што яны табе зрабілі? Дарэчы, слухай, сітуацыя рэальна адзін в адзін. Яны прыйшлі ў яго дом, ён ім даў адлуп. Хто вінаваты ў тым, што мужыкі пабітыя, апаленыя там і гэтак далей? Ты, Кевін. Але эйджыст вось варшаўскі БЛР атрымлівае свой адлуп ад Дмітрыя Навошы, які узнаўляе баланс, які ў гэтым свеце таксама. Ён піша так: «Все говорят про стариков, и это явный эйджизм, ведь снулись и многие молодые». Чаму мы вось з гэтых мінувшихся людзей вылучаем асобна катэгорыю людзей старэйшага ўзросту і тычым у іх пальцамі? Да, і там хапае ўласна. Самае крыўднае то, што адны кажуць, што снулись старыя, а старыя кажуць, што снулись маладыя. І все вакол нас, оказывается, все па коле. Ідзем далей, сябры. Трамп, канешне ж, не адпускае нас так проста. І тут у нас тэма крыху звязаная з Беларусі. Ведаеш, адны заявы Трампа, яны там па Ўкраіне, вось, а тут прямо... Бліжэй да нашых бараноў. Як это, ножом па сэрцы, да? Як на American English перакласці вядомую цытату Лукашэнкі: «Иногда не до законов. Трамп прапануе такі варыянт». І далей твіт ад Дональда Трампа: «He who saves his country doesn't violate any law». Рэальна? Типа, калі ты краіну ратуеш, то законы можна адсунуць у бок. Трамп, памп,
Это ход думак, піша нам такі твіт. Ну, то бок реально, слухай, Трамп сказаў часам не да законаў, атрымліваецца так, а часам это калі калі краіна у небяспецы. ЗША самая такая краіна, дзе менавіта вяршынства права, яно узведзена у каштоўнасць базавую, на такую нацыянальную ідэю. Вось і не атрымліваецца, як піша Джипсенкоў, Беларусь у дэмакратычным плане не адстала, а апярэдзіла Захад. Таму што Лукашенко сказаў пра то, што часам не да законаў яшчэ яшчэ у 2020 годзе. А Трамп вось толькі дайшоў да гэтай мудрай думкі. Спачатку самая першая канстытуцыя, а цяпер... Статут ВКЛ, конечно. Да. А цяпер вось вам... Вось вам. Мы ўсё ж таки застаемся маральным компасам у дэмакратычным свеце. А далі Джипсенкоў адчуў на сябе наступствы. Ведаеш, пішаш твіт і адчуваеш наступствы. Таму што, піша ён, адгадайце, фанаты якога палітыка ў каментарах прыйшлі і хорам адпісаліся: вы не разумееце, гэта іншае. Перагарнулі старонку. Вальрас з-пад Лазаны робіць такую спробу, ведаеш, піша, Александр Григорович відавочна, глядзець не трэба. А мне что-то падказвае, што ўсё ж таки не Александра Григоровича. Да, што ёсць нейкі нюанс. Ну, давай, не тамі, давайте будзем. Навошта яны тады ў 2020-м тапілі за Бабарыку? Опа! Я вот не разумею, гэта ўсё ж таки не фанаты Александра Григоровича, ці гэта калі б фанаты Александра Григоровича прыйшлі, вось Джипсенкоў пытаецца. Кажа, не вельмі зразумела. Не вельмі зразумела. І прыйшлі яны. Але нешта мы гэтых рэплаю Джипсенкова, я думаю, што ўсё ж таки гэта не фанаты Лукашэнкі прыйшлі з асуджэннем это твіта, і вы не разумееце, гэта фанаты Трампа. Радзевич піша: окончательно рухнули надежды, что когда-нибудь мы поживем нормально. Да и поживем в принципе. Были надеи, так? Я хочу сказать, Радзевич, справа в том, что атрымалася так, что мы уже пожили. Ну, як бы вот это вот, всё? Что было раней, да, всё? Вот это было нормальное жыццё. Мы думали, что яно там наперадзе, недзе, счастье не за горами, да, перемены там, все вот это вот. А оказывается, вот это было нормальное жыццё. А теперь, ну да. Боже мой, гэта значыць... Ведаш... Самая у нас сёння дэпрэсіўная праграма Чык-Чырык за ўвесь час, напэўна. Такі ёсць наратыўчык. Ну, типа, ну мы не пажылі, но але дзеці нашы-то пажывуць, да, ну давайте вось для них... Каб нашим дзецям не было яшчэ цяжэй. А тут, оказывается, не. Яўген Казарцаў піша: а тыя, хто тут актыўна тапіў задонні, ужо пачалі таксама пісаць пра... законныя прэтэнзіі России, Украіна сама пачала вайну, некампетэнтнага Зеленскага. Бок людзі, якія сачылі за выбарамі ў Штатах, там сярод іх было шмат людзей, які былі на баку Украіны, правда, да? Якія не прымалі ўсю гэтую расійскую прапагандысцкую шалупонь. Прыйдзе Трамп, скончыць вайну за адзін дзень, можа. Атрымліваецца ім таксама цяпер. Але, ведаеце, больш трэба дакладна фармуляваць свае жаданні і промпты ў чат-GPT. Таму вось скончыць вайну за адзін дзень гэта не значыць, што яна скончыцца на вашых умовах і правілах. Да. І таксама калі будзе гэты дзень, Трамп не казаў нікому, да? За адзін дзень калі-небудзь там праз год. Дарэчы, ён уже цяпер кажа, што праз год скончыцца, цягам года. Недавно казаў, што цягам паўгода. Гэта ведаеш, калі ў тебе кляты Зеленскі файлы грузяцца, і там спачатку да канца загрузкі засталося 10 хвілін, а потым рэзка стала 40 хвілін. 40, так. Артём Шрайбман падсумоўвае гэтую тэму. Прафесійныя акрабаты нават не ўяўляюць, праз што даводзіцца прайсці нашым трампістам з дэмакратычнага лагера, каб кожны дзень тлумачыць сябе, што ў Дональда насамрэч клёвы план по Украине. Но мы уже бачили. Выманіць Путіна з бункера і придушить його своїми руками. У нас сьогодні такой, видиш, такой свет нагадує цирк. Ось ёсць галоўны клоун, ёсць акрабаты. Дзе ж яшчэ там львы? Зараз побачым. З мядзведзямі на роварах. Мядзведзі у Смаргоні, у Мядзвежай акадэміі.
ведаеш, так вось класны ты знайшоў трэд ад Андрэя Стрыжака, у якім Андрэй не проста галасіць, што ой, Трамп, да, а вот ён галоўнае пра свет, у якім мы прачнулись. Давай хутенька па ім пройдземся. Прачытаю. Давай. Сусвет змяняецца, глядзі, як ён пачаў у загалоўку пра свет, а далі ўжо пра сусвет. Як маштабаванне думкі-то працуе. Сусвет змяняецца і прымае статус-кво, што склаўся за апошнія 15 гадоў. Моцныя маюць права знішчыць слабых, дзяржавы вырашаюць палітычныя пытанні сілай, свет дзеліцца на сферы інтарэсаў. Вся гэта дамоўная дыпламатыя, яна атрымліваецца, давайте, у бок. Калі мы моцныя, мы вам распавядаем, што рабіць, забіраем у вас землі там і гэтак далей. Сістэма бяспекі НАТО ў старым выглядзе хутчэй за ўсё не спрацуе. ЗША дэманструюць альтэрнатыўны погляд на карыстанне 5-м артыкулам статута НАТО і наўрад ці будуць аўтаматычна абараняць любую краіну НАТО ў выпадку нападу. У прынцыпе, гэта і раней, мне здаецца, так-то... Ты вось эксперт па НАТО, Паша, ты быў недавно на канферэнцыі, што... Слухай, ну, я скажу так, што НАТО і так, і само з зубамі, у прынцыпе, да, там... ёсць не толькі ж амерыканскія войскі і гэтак далей. Я табе скажу, розныя там былі людзі. Міністр абароны Бельгіі мне спадабаўся. Трэба падняць выдаткі на абарону. Паднімем. Бельгія заможная краіна, все нормально. Як бы все будзе добра. На абарону Бельгіі паднімем, а на абарону выдаткі на памежных з гэта і ёсць Расіі тэрыторыю, то у прынцыпе натаўскія. Еўраатлантычнае адзінства ЕС США кардынальна змяняецца. Канкурэнцыя, падпарадкаванне, супрацьстаянне, гэта варыянты, канфігурацыя пакуль незразумелая. Трамп і ягоная каманда не баг сістэмы, не клоун, разумееш? Гэта тренд, што мае сусветнае значэнне. Прыйшоў час спакушэння чалавецтва лёгкімі адказамі на складаныя пытанні. Тут бок, да, калі пачыналася ООН, там, давайте дамаўляцца, сядаць, кампрамісы, вы нам это, мы вам то, тэрыторыі сюды, рэдказямельныя металы сюды, калі туды, все павырашалі. За гэтую спакусу прыйдзецца дорага заплаціць, от што яны все... Вот, уже пожылі, карацей, да? Як гэта ўжо было раней у гісторыі. І зноў плаці, блин, ну чаму мы? Няма чым плаціць, ребят. Вот. Далей ідзем. Это яшчэ не ўсё. Лёс усходняй Еўропы, у тым ліку і Беларусі, хочуць вырашаць за зачыненымі дзвярыма. Ці здолее Еўропа кансалідавацца, каб быць часткай здзелкі? Пытанне. Ёй не трэба не часткай здзелкі быць, а часткай тых, хто заключае здзелку, абмяркоўвае. Ці будуць слухаць Беларусь і Украіну падчас гэтай здзелкі? Вельмі сумнеўна. І высновы. Анансаваная здзелка паміж Вашынгтонам і лукашыстамі не прынясе грамадзянскага міра Беларусі. Вызваленне часткі палітвязняў у абмен на змягчэнне санкцый не цягне за сабой змену сутнасці рэжыму. Лукашысты не спыняць тэрор у адносінах да беларусаў. Што рабіць? Рыхтавацца да вялікай вайны ў Еўропе, абярыце стратэгію дзеянняў. Я застаюся, я бягу. То бок лепш сёння абраць стратэгію і пачаць рыхтавацца. Ці шляхі для адыходу, аргентынская віза, там я не ведаю, што. Ці ідзіце, вучыцеся страляць, у трэнажорачку хадзіце там і так далей. У залежнасці ад выбору атрымлівайце профільныя навыкі і веды, рыхтуйце глебы запасныя аэрадромы, плануйце будучыню, каб захаваць сваю суб'ектнасць падчас гістарычнага пералома. Я толькі не згодны, ведаеш, вось з гэтым пра палітвязняў. Ну, зразумела, што не цягне за сабой здзелка ЗША і Лукашэнкі, якую шмат абмяркоўваюць. Нет, змену сутнасці рэжыму. Вызваленне палітвязняў якраз адбудзецца. Але гэта важна. Ну вот Стрыжак, ён такі максімаліст. Ён хоча, каб ужо, калі нейкая здзелка з Лукашэнкам адбываецца, так, ну вот все, да, вот уже палітвязні выходзяць, Лукашэнка сыходзіць, мы вяртаемся ў Беларусь. Ён можа гэтага хацець. Не хацець можа, але ён так, типа, піша, што быццам бы гэта здзелка не вартая. А мне здаецца, што калі палітвязні выйдуць, няхай частка, ну, а мы няхай сабе і застанемся ў эміграцыі, да, таму што супраць нас там крымінальныя справы і гэтак далей. Но ўсё роўна гэта мае сэнс. Палітвязні-то выйдуць.
А мне толькі одна фраза, ведаеш, на думку прыходзіць, якая напісана на адной вельмі вядомай паперцы зялёнай. Зялёная паперка. Гучыць на так, на лаціне. Novus ordo seclorum. Новы парадак, я разумею. Новы парадак, а што? Гадоў. А новы парадак гадоў? Не ведаю, я б скараціў просто да новы парадак, што нам? Ну, ясна. Вось пра тое піша Андрэй Стрыжак. Новы парадак. Ён не тое, што усталёўваецца, ён ужо... Вось, пайдзі памацай. Рэплай, вар'ят вось піша. У гэтым свеце ўсё працуе прыкладна так. Хто мацнейшы, да таго і прыслухоўваюцца. Што Беларусь, што Украіна прасралі свае арміі і ядзерную зброю, спадзяючыся, што дарослыя дзядзі пра іх паклапоціцца. Аказалася, што не, а ў адказ мы можам толькі крычаць, як вам не сорамна, а? Мне здаецца, што ён... Адказнасць трэба браць у свае рукі. Прынцыпова неправы. Лукашенко знайшоў сабе вялікага дзядзю, які пра яго клапоціцца. Все нормально. Вось Украіна, як бы, у яе ёсць з гэтым праблемкі, але яна і не шукала, мне здаецца. Яна такая стракатая краіна, увесь час была, ведаеш, прагай да незалежнасці. Мае нейкія перспектывы стаць вялікім дзядзям. Ды і войскава Украіны ёсць. Я б не сказаў, што вот так вот все ўжо сумна. Да? І давайте прачытаем яшчэ ў гэтую падборку ў гэтай частцы праграмы твіт Чубакі, ён, мне здаецца, таксама важны. Сёння чуў параўнанне, што план Трампа – гэта літаральна падзел Рэчы Паспалітай. Калі моцныя дзяржавы дзеляць слабейшую. Ну, у меня тады пытанне, так это першы падзел атрымліваецца, да? Ну, бо Расія ж адхапіла сваю тэрыторыю ў 3 падыходы, да, этапы. То бок першы падзел – это вось самыя ўсходнія рэгіёны. Першы падзел быў, калі адхапілі Крым. А, гэта ўжо другі падзел атрымліваецца, другі, да? Там ЛНР, ДНР, напэўна, вось. А можа і трэці. А вот трэці будзе ўжо неўзабаве, калі яны... Ну, магчыма, ты маеш рацыю, і тады гэта ўжо нейкі... Бо паміж першым і другім падзелам было, і калі я не памыляюся, там 20 з нечым гадоў. Тады ўжо, магчыма, нейкі канчатковы парадак замацуецца, ну, прынамсі, на нейкі час. Новы парадак. Вельмі актуальную тэму, сябры, уздымае Алесь Кароза. Піша з Трампам так. Скончылі ўжо нарэшце? Трампам скончылі, ну, амаль. Крыху ускосна звязана гэта тэма, безумоўна, з Трампам. Планую перастаць цікавіцца палітыкай, піша ён. Як гэта зрабіць? Выдатная тэма. Сябры, у вас ёсць варыянты, як увогуле... Не цікавіцца палітыкай. Да, зрабіць, каб не цікавіцца палітыкай сёння. У мяне, калі шчыра, нема... Ёсць там нейкія лайфхакі, падказкі? Што прапануюць? Твітарскія, Шеймлес прапануе пераехаць у Аўстралію. Радыкальна. І стасуецца са стратэгіяй Стрыжака бегчы. А ведаеш, чаму менавіта ў Аўстралію? Чаму? Маю такі варыянт. Бо там беларусаў вельмі багата, хоць у гасцёх ты гадамі сядзі. Там валацугі не лаюцца матам, там нарадзілася AC/DC. Што это такое, Алексей? Адкуль ты сам гэта придумаў? Сур'ёзна. Сябры, ну, напішыце ў каментарах, але адказ, гэта, канешне ж, песня пад назвай «Аўстралійская полька» гурта. Аўстралійская полька? Аўстралійская полька. Можа, аўстралійская? Ты, можа, пераблытаў? Аўстралійская полька гурта «Мроя». «Мроя», ясна. Ну, справа была, конечно, даўно. Напішыце ў каментарах, як я не разбіраюся ў музыцы, да. Там павукі, піша у рэплай Алесь Кароза. У Аўстралію гэты чалавек, здаецца, не паедзе. Не толькі павукі там. Дзе б знайсці спакойную краіну без павукоў? Я ведаю. Ну-ка. Не буду казаць. Хітруган. Пакіну для сябе. І яна, дарэчы, знаходзіцца ў Еўропе. Спакойная краіна ў Еўропе. Мне здаецца, што... Не, ну яна, ведаеш, ну это не краіна, это частка краіны. Ладно. І там няма павукоў, там вельмі хорошы клімат. Пасля праграмы раскажаш. Тутэйшы піша. Як, значыцца, не цікавіцца палітыкай і палюбіць атамную бомбу. Адпісацца ад навінавых паблікаў у ТГ, аналітыкаў і іншай бздуры. Правільна. Бздуры, сур'ёзна. Тое самае зрабіць і ў Ютубе.
пакрысе стужка рэкамендацый самастойна выправіцца, да? Будете глядзець это кавалкі фільму, там стужкі рэкамендацый. Ну, так. Про котиков, про попугайчиков. Про Гарри Поттера и про, видишь, про этих смешных собак, котиков. Выдатно. Видишь, выдатно. То бок ты уже про медведей, которые ратуют. Вогуле, это супер. До речі, добрая практика. Раней так зрабіў і не шкадую. Усе важныя палітычныя навіны ад твітарскіх, атрымліваю, сапраўды, спадар тутэйшы не згадаў, што трэба ў твітары адпісацца. Вот я так сам, вот у меня ровно то же самое. Неблага. Можна браць на ўзбраенне. Яшчэ Google News, вось, я заходжу, бывае. Яшчэ адзін твіт ад варшаўскі БЛР. Заўсёды лепш самому цікавіцца палітыкай, каб у нейкі момант яна не пачала цікавіцца табой. Гэта база. Гэта база, сябры. Але яна ўжо, яна ўсё роўна цікавіцца намі. І это мы вяртаемся да стрыжака. Тут, разумееш, справа тым, што палітыка ўжо ў пячонках. Вот чым. Як бы ўжо зрабіць так, каб яна паменей цікавілася. Нет, окей. І калі яна табой цікавіцца, я думаю, што ўжо як бы назад цяжка збочыць, бо это як атрута, якая, ведаеш, ужо ў арганізме тваім, яна ўжо распаўсюджваецца, ніяк не спыніць, няма антидоту ад гэтага. Ну, ёсць, бач, трэба адпісацца ад усяго. Як там казалі, за 21 дзень... Не, так можна адпісацца, але, ведаеш, ну, калі яна зацікавілася, яна прыйдзе да цябе ў любым разе. Ну, будзе ломка, атрымліваецца, да, без палітыкі. Паглядзім. Яшчэ адзін твіт ад Івана Шылы, сябры, гэта ўжо мы пераходзім на тэму пра беларускую эміграцыю і глядзіце, як дзеўкі скачуць, хацеў сказаць. Гэты твіт. Да. Іван увогуле пытаецца, дзе ён памыліўся у сваім твіце з 3 траўня 21 года, то бок 4гадовай даўніны. Амаль. Варшава ў 2025-м 80-90 тысяч белорусов. Тут живет больше белорусов, чем в Слуцке или Молодечно. Правда? А я вас не памятаю, колькі жыве ў Слуцке ці ў Молодечно, але ў Слуцку, конечно ж, да? Але мне здаецца, што 100 тысяч, 110, і беларусаў, магчыма, у Варшаве болей, чым 80-90 тысяч. Ну, не прынцыпова. Ну, прыкладна, як Слуцк, як Молодечно, мова на вуліцах беларуская, я так разумею. Ну, здараецца, калі мы размаўляем. У сотнях вокнаў па ўсім горадзе. Беларускія бары і кавярні. У сотнях, у десятках. Ну, у десятках ёсць, да. Барбершопы. Ёсць. Беларускія. Будаўнічыя лагістычныя кампаніі. Ёсць. Клінінг ёсць беларускі, конечно, да. Стартапы. Музыка і тэатр. Толькі сёння чытаў навіны пра то, што 2 беларускіх стартапа ў дзесятцы самых папулярных у Польшчы. Беларускі тэатр ёсць, я ведаю. Беларускія п'есы ідуць у тэатрах рэгулярна. Музыка, зразумела. І нават спектаклі, створаны беларусам, атрымліваюць прэміі тэатральныя. Купальня і нацыянальныя фестывалі. Всё ёсць. На Дзень волі мэрыя узнімае сцяг. Ну, не узнімае, але Дзень волі тым не менш святкуюць шэсцем. Са сцягам. Может быть, подсвечивать палац навукі і культуры? Я не памятаю, подсвечивали. Культуры і навукі, прабачце. Аператоры сувязі і паслуг дадаюць мову, ну, я так разумею, беларускую мову пасля польскай, англійскай і украінскай. Вось тут ты, Іван, все ж таки памыліўся, дзеля 100 тысяч беларусаў бо, ведаеце, беларусам спачатку самім як бы задэклараваць сваё веданне мовы, а потым ужо і аператарам мабільнай сувязі і не толькі. Ну, акрамя таго, аўдыогід з'явіўся ў музеі. Беларусы ж па-польску разумеюць добра. Не, гэта зразумела. Таму не трэба... Па-беларуску з'явіўся аўдыогід у музеі Полін. Прям по-беларуску, да? Так, Сергей Шупа пераклаў. Офигеть. Это крутая навіна, я не ведаў. Карацей, Іван памыліўся в плане беларускай мовы у аператараў і у плане некаторых дэталяў. Да? Так што амаль дакладны прагноз. Генеральна Іван, у прынцыпе... У нас новы аналітык. Да, не дапусціў ніводнай памылкі. Вау! А далей трэці дотык. Тут як бы стык в стык. Посціць фота польскага прэм'ера Дональда Туска, які чысціць бульбу. Вось такога нават і Іван Шыла уявіць не мог. Не мог, да. Вось такі ўплыў беларусаў. Да. Ладно, палякі, яны таксама любяць бульбу. Яшчэ не менш, чым беларусы. Польска для палякаў,
земля для земняков. Фрытки для земняков. Это уже некий здек над здоровым сенсом. Земля для земняков. Идем далее. Все ж таки давайте хоть что-нибудь, что отбывается в Беларуси, не навокал Беларуси. Обмяркуем. Позитивненько не будет. Напрыканцы давай. От чая с вареньем гэта навіна не тое, каб супер пазітыўная. Палковнік, то бок Лукашенко, сабраў на нараду прадстаўнікоў крупнага бізнеса і гарантаваў, што ніхто у іх бізнес адбіраць не будзе, нахіляць ніхто не будзе, дзеліць нешта не будуць, але самае цікавае, як звычайна, але найперш бізнесу трэба мабілізавацца і дапамагчы дзяржаўнаму інтарэсу. По-моему, усё зразумела, якую думку гэты чалавек хацеў бізнесу бізнесу данесці. Я быццам бы апынуўся на рынку в 90-е, ходзяць вось гэтыя пацаны у кожаных скураных куртках, і такія: все нормально. Тут мы вас обороним, никто не подыдзе, никто слова не скажет. Слушай, дорогой. Але сперва трэба мобилизоваться и дапамагчы. Отстегни нам, пожалуйста. Дапамагчы крыху трэба. Отстегни. Блин, это ж реально, это вот оно. Я на месцы людзей, калі гэта людзі читаюць, вот якія 90-е заспелі з бізнесам. Я думаю, яны заспелі 90-е. У меня просто такі, ведаеш, халадок. Да. Калі кожная прадавачка сидела у шапіку на камароўцы, маючы у сябе газавы пісталет хаця б. Ці мабілізавалася і дапамагала, да? Дочь самурая піша: добрая навіна, у Беларусі ўсё яшчэ існуе буйны бізнес не падкантрольнай адміністрацыі прэзідэнта. Іначай бы не трэба было нараду. Таму ён такі буйны. Іначай можна просто. Далей давай. Я пасля такіх словаў, піша Максим Бай, паскорыў рэлакацыю і сыход. Я думаю, што ўжо пазнавата, мне здаецца. Гэта, ведаеш, калі нехта яшчэ верыў у тое, што нешта будзе не такім чынам, не такім шляхам. Але мне здаецца, што ўсе людзі, якія мелі намер увогуле рэлакавацца ці сыходзіць, яны ўжо за 4 з паловай гады гэта яны паспелі ўжо. Дарэчы, гэта наўздагон таму, што Іван Шыла уласна напісаў у сваім твіце папярэднім з прагнозам на 25 год. Мне здаецца, чытаў сёння навіну пра тое, што каля паміж 4-5 мільярдаў злотых падаткаў заплацілі беларускія бізнесы ў Польшчы. Это $1 мільярд. Капец. Вообще. А колькі б можна было СМІ на гэтыя грошы пракарміць? Ты маеш на ўразе Беларусь сегодня, а колькі сюжэтаў заўтра сюжэтаў по НТ можна было зняць, да? Фріман падсумоўвае для нас гэтую тэму: а кто не мобилизуется и не поможет, отберем, наклоним и поделим. Відавочна, да, відавочна так і трэба слухаць, чытаць паміж радкоў. Я думаю, што нават тых, хто падзеліцца, іх все роўна дагоняць, адбяруць і падзеляць. Што, ты хацеў пазітыўчык. Сябры, ёсць такі сайт, называецца floor796.com. Этаж 796. Чаму такі? І там, карацей... Вельмі высока забралі. Высока, шмат этажоў вось там. І там просто сборник всего. Я заходзіў на гэты сайт, у меня разбегліся вочы, я нічого там не ўбачыў канкрэтна. Гэта як у кніжную краму заходзіш, я не магу нават выбраць ніводнай кнігі. Я апынулася, што там так шмат беларуска. Вось стваральнікі гэтага сайта, яны шмат беларускага туды включылі. І вось пра што нам піша. Можа быць, дадалі самі карыстальнікі. Руді Гейм. Беларусы і тут улезлі ў сусветную аніміраваную карту мемаў, рэферэнсаў і сімвалаў масавай культуры. У гэтай фіговіне вы знікнеце на гадзіны. І фотка кіёска
хутка смачна. Хоць дзесьці ёсць гэты шапік. Я што праўда, да, яны ж і напісана златка нават, да. Златка гэта была крама на інстытуце культуры, наколькі я памятаю. Златка прадавалася ў кіёску хутка смачна. А шыльдачка гэта крама на інстытуце культуры. Можа быць. Ну, карцей, і там вон нешта гатуюць. Верагодна, хадун вясковы. Аказалася, што не толькі хутка смачныя. Хаця пачнем з іншага, працягнем іншым. Справавы чалавек піша, неяк згадваў сярод маладых няменскіх знаёмых, якія адвучыліся ў Менску пра хутка смачна, атрымаў у адказ пытання, а што такое хутка смачна? Сышла эпоха. Ну, уласна, закрыліся шапікі, апошні закрыўся гады 3,5, мне здаецца, таму. Але ведаеш, мне здаецца, вось калі будзе раптам рэнесанс, Новая Беларусь, то той, хто першы адкрые шапікі хутка смачна, азлаціцца. Это трэба реально у аэрапорце, на чыгуначным вакзале, каб ты вось вяртаешся з эміграцыі, выходзіш і падаеш на калені перад кіёскам хутка смачна. Але не толькі хутка смачна, як мы ўжо і давялі. Вот, напрыклад, міліцыя. Не хутка і не смачна. Не хутка, не смачна, але куды ж без міліцыі, калі мы пра Беларусь. Нават там ёсць беларуская міліцыя. Чарка і шкварка. Характэрнае напісанне расейскай і. І шрыфт такі, ведаць, скрэпны, да, і расейская. І, ну, што яшчэ? Наша вечная каштоўнасці. Крыніца з лідскім «ё», піша Пачварны, сапраўды сярод іншых брэндаў. Правда, от Балтика тут зацісала. Вельмі так нават. Крыніца побач з Гіннесам. Лідская... Хоць дзесьці яна пастаіць побач з Гіннесам. Побач з бельгійскім Blue Moon. Неблага. Займеш, Беларусь, свой пачэсны фасад міжнародны. Ну і што, сябры, застаўся нам адзін найлепшы твіт гэтага тыдня. Аўтар гэтага твіта мае нік Сізіфав Труп. То ўжо хопіць цішэй, а то суседзяў разбудзіш. Сізіфав Труп піша так. У беларускага самурая няма мэты, толькі шлях. Так беларускіх самураяў і называюць шляхціцы. Браво. Это просто найлепшы твіт, пакуль які я бачыў у Твіттары, да? Это нацыянальная ідэя у двух просто фразах. Шляхціц — это беларускі самурай, у яго няма мэты, у яго толькі шлях. І сялянаў у яго таксама няма. Сябры, гэта быў Чык-Чырык, бла-бла-шоу на Еўрарадыё, якім Алексей Сапрыкін, Павел Свердлоў распавядаюць вам пра асноўныя падзеі і пра тое, што пра іх думаць, дзякуючы думкам твітарскіх. Пішыце твіты, гартайце старонкі Твітара. Сустрэнемся праз тыдзень. Пакуль.